Лето для школьнікаў час адпачынку і як яго правесці. У гасцях у бабулі і дзядулі, дома за кампутарам ці зарабіць свой першы капітал вырашае кожны з іх. Менавіта апошні спосаб абралі для сябе вучні сярэдняй школы нумар 1, якія наведваюць лагер працы і адпачынку спадарожнік, які дзейнічае на яе базе, дзе не толькі весела і цікава праводзяць час, але і прыносяць карысць сваёй установе адукацыі. У сярэдняй школе нумар 1 дзейнічае два лагеры. Першы – сонейка для вучняў малодшых класаў, а другі – спадарожнік для хлопчыкаў і дзяўчынак ад 14 до 16 гадоў. У ім 18 человек, 10 хлопцаў и 8 девчат. Деятельность трудового лагеря направлена на приобретение детьми здорового образа жизни, вовлечение их в трудовую деятельность, приобретение каких-то первоначальных профессиональных навыков. Лагерь действует у нас уже второй год. Трудовой лагерь. Здесь дети не только работают, но и отдыхают. Но, конечно, в основном деятельность направлена на помощь школе. Хлопцы і дзяўчаты дапамагаюць дарослым пры падрыхтоўцы школы да новага навучальнага года. Так, школьніцы пад кіраўніцтвам намесніка начальніка лагера Аліны Мацвенка аказваюць дапамогу пры добраўпарадкаванні тэрыторыі, даглядаюць за кветнікамі, рыхляць глебу на клумбах і чысцяць тэрыторыю азелянення ад сухой расліннасці. Здесь интересно, мы не только работаем, мы и отдыхаем тоже, и всякие мероприятия проходят. В общем, здесь интересно, и первые деньги вот заработаем свои. Толькі гэтым дапамога дзяўчынак не абмяжоўваецца. Занятыя яны і ў школьнай бібліятэцы, дзе дружна рамантуюць і пераплетаюць кнігі і навучальныя дапаможнікі. У хлопцаў жа праца больш мужчынская. Пад кіраўніцтвам настаўніка працоўнага навучання Ігора Кірылава яны ажыццяўляюць рамонт школьнай мэблі з ужываннем працоўных прылад. Со временем парты, бока у них снашиваются, приходится вот такое вот применять к ним, пришивать рейки, которые шлифуются, покрываются лаком, опять шлифуются. Школы атрыманыя рэмкамплекты для 30 сталоў і 60 крэслаў, дзякуючы якім хлопцы адрамантавалі і прывялі ў парадак дзве навучальныя аўдыторыі. Імі адноўлены 30 сталоў і 40 крэслаў. Школьнікі ў лагеры спадарожнік не толькі адпачываюць і працуюць, але і вучацца быць патрыятычнымі і даведваюцца шмат чаго новага і цікавага. Послеобеденное время в основном это направлено на спортивные игры. Также у нас проходила акция «Обелиск», где мы посетили нашу стеллу перед Днем освобождения. И здесь проводилось и патриотическое воспитание, где дети узнали историю создания этого памятника и что происходило в годы Великой Отечественной войны. Кожны праведзены тут з карысцю дзень вучняў ацэньваецца, і затым яны атрымаюць заробленыя ўласнай працай грошы. Але не толькі гэта прыцягнула хлопцаў і дзяўчат у лагер. Такое баўленне часу дае ім магчымасць стаць у будучыні добрымі гаспадарамі і гаспадынямі. І, вядома, дорыць прыемныя зносіны і станоўчыя эмоцыі.